Белосток, теперь усе мои песни про тебе. Ицхак Перлов. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР перад гісторыя наадварот. У частцы 27 мы далей вывучаем альфабетны спіс артыстаў з Мелохіше, Идыше, мініятур тэатр. Yes. Cinnamon. Yes. Apfelbaum. Yes. Grünbaum. Yes. Eichelbaum. Yes. Cederbaum. Yes. Scharenbaum. Yes. Esri. Yes. Lilet. Yes. Pojot. Gradowi. Są. Potocki Abram. Yes. Lubomirski Król. Yes. Tarnowski Menachem. Yes. Krynicki Ankel. Yes. Zamojski Monik. Jestem! Як адзначаюць гісторыкі, з аднаго боку савецкія ўлады, удалучаныя да БССР заходняй Беларусі, адбіралі і нацыяналізоўвалі габрэйскія тэатры і кінатэатры. Але з другога намагаліся актыўна развіваць тое, што забралі, і адкрываць новыя пляцоўкі. Беластоцкі яўрэйскі тэатр мініятураў, як ён афіцыйна зваўся, пачаў фармавацца з былых удзельнікаў вядучых польскіх ідыш-кабарэ напрыканцы 1939 году, а першыя выступы даў адпаведна на пачатку наступнага. Газета «Савецкая Беларуссія» за 17 сакавіка 40-го пісала: «Абласны аддзел мастацтваў арганізаваў два тэатры мініятураў – габрэйскі і польскі. Скіраванасць да савецкай тэматыкі павінная стаць вядучай у іх рэпертуары». Прэса крытыкавала габрэйскіх мініятурыстаў за тое, што ў большасці выпадкаў яны перарабляюць свае старыя пастаноўкі. Эксперты адзначалі тое, што рэпертуар БЯТМ фармуецца з невялікіх сцэнак, скетчаў і вадывіляў. Можна меркаваць, што канцэрты не абыходзіліся без пэўнай долі джазу у спалучэнні з клезмарскімі матывамі. Многія удзельнікі БЯТМ у міжваенны час выступалі і як спевакі з прыджазаванымі нумарамі, выязджаючы далёка за межы Польшчы. У іх ліку Уладыслаў Якуб Годзік, ён жа Волька Годзік, Віллі Годзік, Владзіслав Годзі. Пан паходзіў з Варшавы, дзе нарадзіўся ў 1892 годзе. Калегам па тэатры мініятураў ён быў вядомы як спявак, актор і рэжысэр, хаця ў 1911 пачынаў вучыцца ветэрынарыі. Як піша польская Вікіпедыя, Годзік з-за палітычных поглядаў мусіў, аднак яшчэ ў тым самым годзе выехаць ва ўкраіну. Маладзён стаў выступаць у харкаўскім цырку, граў у кіеўскай аперэце. Напрыканцы 10-х гадоў дабраўся да тэатру рэвю ў Вене, здабыў вядомасць як найлепшы габрэйскі канферансье, як чытальнік маналёгаў, а па завяршэнні Першай сусветнай вярнуўся на радзіму. Кракатук. Цягам 20-х гадоў Уладыслаў Годзік здымаўся ў кіно, граў у першым варшаўскім ідыш-кабарэ «Азазель», дзе, па словах знаўцаў, практыкаваліся радыкальныя элементы тэатральнага авангарду. Годзік стаў мужам мясцовай зоркі Олі Ліліт. Хаця дакладна невядома, ці быў шлюб афіцыйным. Сапраўднае імя артысткі Лая Цедербаум. Яны пачалі выступаць тандэмам. Пані Оля казала: «Я і Годзік сталі тэатральнай суцэльнасцю». Вашай увазе запіс з кружэлкі 1928 году, дзе Годзік і Ліліт выконваюць спеў на словы Маше Брадерзона, героя мінулага выпуску. Wynik mi na Bucharu, a Bucharin dyniu. No haju, wynik mnie fu. Ilby na Bucharu, aj. Wel aan deze geven, dir aan deze wil ich geben. Hem arbeit die Bucharu, wer dir wollt ich leiden. Mit seiner Kasene, ai.
nehmen sich Abäulische, wird nicht ständig tadeln, ganze Tätsche prassenen, in Ochsen sich zerradeln. Aber ich war Bäulische, aber ich war Bäulische, aber ich war Bäulische, ja, Mann. Soll dir nicht gar Bäulische, die schlippen mit die Glieden, die Weiber lassen die Bäulische, sie senden alle Drücken. Aber ich war Drücken, aber ich war Drücken, aber ich war Drücken, ja, Mann. Nehmen a Galizische, ist mir doch der Bieder, sie werden sich so mit Jachtenen, wie die Doktor macht die Brüder. A Galizianer, a Galizianer, a Galizianer, meh. Soll dir a Galizische, a Kirche am Hüge, in Messi Hofenberg, du mit diesen Krüge. A Galizianer, a Galizianer, a Galizianer, meh. Nehmen die Chadis von Fett, ist doch mit Horni, und auch doch die Patausbo, in Hoffen hat die Korni. Aber ich war lieb und geht, aber ich war lieb und geht, aber ich war lieb und geht, ey, nee. Sing dir nicht kein Liebwurzel, und sing dir nachher machen, es werden sie nach Hause und allein a Doveracher. A Doveracher, a Doveracher, a Doveracher, ey, nee. So sind wir an Mäzele, und das bin Bern. Bist doch Gott a kluges Kind, um mir da gehören. Gib mir a Mäzele, gib mir a Mäzele, gib mir a Mäzele, gib. Und ihr weißt, dass ihr Volk kann helfen wollen tun, doch die das die Leckerin werden wir sich tun. Wir werden vor sich, wir werden vor sich, wir werden vor sich, ja. На мяжы 20-30-х гадоў Віллі Годзік і Оля Ліліт разам выступалі ў Чэхаславакіі, Аўстрыі, Францыі, Бельгіі, Галляндыі, Великабрытаніі, Злучаных Штатах. Іх называлі пестунамі новага сцэнічнага стылю. Рэцэнзэнт «Нью-Йорк Таймс» адзначыў у іхнім рэпертуары жыдоўскія, расейскія, польскія, украінскія і літоўскія спевы, а таксама анекдоты. Дуэт абыходзіўся без сцэнаграфіі, выступаў на фоне чорныя заслоны, і гэта пазней стала візітоўкай Ліліт. У прыватнасці, ў 31 годзе супругі выступалі на Брадвеі у Royal Theatre. Кракатук. Гастролі Олі і Віллі па ЗША доўжыліся 2 гады. У Польшчу пара вярнулася з новымі амерыканскімі шлягерамі, што неслі адбітак Вялікай дэпрэсіі. У тым ліку выконвалі «Brother, can you spare a dime» на музыку Джэя Гарні, ураджэнца Беластоку, між іншым. «Пазыч грошык, браця». Далей Уладыслаў Годзік і Оля Ліліт выступалі на розных пляцоўках Варшавы, Познані, Львова, Вільні. У Лодзі ў 1935-м яны гралі на адной сцэне разам з майстаркай хасыцкіх танцаў Юдытай Берг. У чарговае падарожжа ў Штаты пані Оля выправілася ўжо без пана Віллі. Карабель адплываў з Берліну, дзеля кавярні спявачку збілі нацыстоўцы. За яе заступіўся афіцэр амерыканскага флёту E.W. Wood, які ў цывільным жыцці сачыняў папулярную музыку. Пра той інцыдэнт пісала прэса. У выніку артыстка засталася за акіянам да скону. Паслухаем яшчэ адзін запіс Олі Ліліт з тэкстам Маше Брадэрзона, які пазначаецца як габрэйскі Чарльстон. Lernt sich wahre lernen, lernt sich wohl, lernt die Sprache, lernt die Zeit, wird die Sache,
Übertada ich weil auf die Soja, Lebensreihe, wo ich mein Gewalt, nur modern, lassen den Schatz, weil modern, und weiß man verlag. Am Land in Agazetto, viel mehr weiß, viel Leute ihr letzten Schätzen auf Kuscherheit, als auf Medal, als auf Memei, ihr dürfen Weg, du Schäppuscherbe weil, auf die Soja, Lebensreihe, wo ist mein Gewalt, nur modern, lernt man den Schatz, weil modern, du weißt man verlag. Und mehr nicht in Tschirjeko, noch Ignatian, mit Hacken, Backen, Lecken, Agentuman, weiß den Namen, den gibt's ihm schlecht, die nicht sagen, du treibst Gekerkenweil. Ohne Weile, auf die Soja, Lebensreihe, wo ist mein Gewalt, nur modern, lässt man Schatz, weil modern, du weißt man verlag. Вілліш працягнуў служыць у розных габрэйскіх тэатрах Польшчы да таго моманту, як быў змушаны ўцякаць ад гітлераўцаў у Беласток. Там амаль на 2 гады артыста трапіў у тэатр мініятураў, а затым эвакуяваўся ў Маскву, уступіў у Чырвоную армію і быў паранены падчас баявых дзеянняў. Бліжэй да заканчэння Другое сусветнае пангодзік выступаў у тэатры першай арміі войска польскага, а ад 46-го году і да канца жыцця у польскім тэатры ў Варшаве паралельна працягваў здымацца ў кіно. У 1952 годзе артысту ўзнагародзілі афіцэрскім крыжам ордэну адраджэння Польшчы. Пахаваны ён на алеі заслужоных, на вайсковых могілках у Варшаве. Фрагмент яшчэ адной тэмы з рэпертуару Олі Ліліт. «А я кахаць не перастану». Пераходзім да Дж у спісе акторскіх прозвішчаў. Шымон Джыган. Гэтую персону трэба, канешне, разглядаць супольна з партнерам Ізраілем Шумахерам. Камічным ідыш-дуэтам яны выступалі з 1927 году, ды правялі на сцэне разам 30 год. Дуэт стаў найбольш папулярным у міжваеннай Польшчы. Абодва комікі паходзілі з Лодзі, толькі Шымон з беднай сям'і, а Ізраіль з заможнае. Абодва яшчэ ў юнацтве выявілі акторскія здольнасці і яшчэ больш раскрыліся ў драматычнай студыі Маше Брадэрзона, дзе і пазнаёміліся між сабой. Брадэрзон у прыватнасці ацаніў імправізаваныя пароды Джыгана. Кракатук. З 1927 году Джыган і Шумахер выступалі ў тэатрыку «Арарат», спачатку ў Лодзе, а затым у сталіцы. Як паведамляе Іво энцыклопедія, выступы звычайна пачыналіся скетчамі паводле штодзённай прэсы. Гумар быў скіраваны не толькі на антысемітаў і ўрадавых чыноўнікаў, але і на саміх выступоўцаў ды публіку. Далей пераходзілі да тэмаў сямейнага жыцця. Сцэнічныя дыялогі Джыгана і Шумахера будаваліся па прынцыпе прастачына і ўсё знайка, адпаведна. Адзін быў гіперактыўны з чырвонай насоўкай з кішэні, другі – флегматык в акулярах. Аўтара супольнага матэрыялу падпісвалі як Шуджых, то бок па першых складах прозвішчаў.
Der Handelsminister hat erklärt, die Definition von Inflation ist, also der gegenwärtige Stagnation stimuliert die Konsequenz von der ökonomischen Negation, Elimination, Rabbi. Stagnation-Economic. Rabbi, Wo? Satenspeis, was mache ich auf mir zusammen, aber das Essen wird doch kalt. Lass mich kein Statement. Sie seid kleiner Zeitung, was ist das, man nicht wegnehmen? Аддзяліўшыся ад труппы Брадерзона ў 1935-м, Джыгар і Шумахер далучыліся да дзейдзіша банды і стварылі ўласнае кабарэ ў варшаўскім тэатры «Новосці». Ізраіль Шаевіч пісаў музыку для іх шоу. Комік-дуэт здымаўся ў выдыскім кіно, Аль Хет «Я саграшыў», Фрэйліхе Батсонем «Вясёлыя бедакі», Онахаем «Бяздомны». Кавалкі саундтрэкаў з апошніх двух мы ставілі. Ізраіль спрабаваў сябе як тэатральны рэжысэр, а ў 1939 годзе Джыган і Шумахер, як мы ўжо ведаем, увайшлі ў труппу «Мелохіша ідыша мініатюр-тэатр». Кракатук. Неўзабаве пасля прыезду ў Беласток новыя ўлады сказалі артыстам, што у СССР іншы гумар, і кожная пастаноўка павінная сканчацца словамі «Да здравствует Сталин». Калі Шумахер прапанаваў «Божа царя храні» у якасці альтэрнатывы, то атрымаў адказ з каменным тварам пра неабходнасць правак у праграме. Пра гэта згадвае Эліяна Адлер у сваёй кнізе пра габрэяў-уцекачоў у Савецкім Саюзе. Адна з беластоцкіх пастановак Джыгана і Шумахера звалася «Вечар песні ды пляскі» і гралася ў тэатры «Палас» штодзень з 4 да 11 сакавіка 40-го году. Jetzt hab Attention. Set. З гастролямі ў складзе БЯТМ Джыган і Шумахер наведалі Менск, Кіеў, Харкаў, Адэсу, Львоў, Маскву, Ленінград, Ерэван, Тбілісі ды іншыя гарады краіны Саветаў. Тэатр з захапленнем сустракалі і габрэі, і негабрэі. У 41-м дуэт разам з усім тэатрам мініатураў эвакуяваўся ў Ташкент і выступаў у складзе артыстычных брыгадаў Чырвонай арміі. Калі ж Шымон і Ізраіль паспрабавалі далучыцца да арміі Андерса, тое ж, як мы ведаем, зрабіла амаль у поўным складзе джаз-аркестра Белдзяж эстрады і значная частка дзярж-джазу БССР, іх арыштавалі польскія жаўнеры. Комікі меркавалі, што палякі злаваліся на іх перадваенную сатыру ў адрас ураду. Савецкія ж улады змясцілі абодвух актораў у турму ў Ташкенце на 4 гады, а пасля перавялі ў папраўча-працоўны лагер у башкірскім Акцябрску. Выступаць, тым не менш, дазвалялі для мясцовых габрэяў і на банкетах НКВД. Ya baba, Basta, opkocha, Petrohin. ya baba, Ashteke Gensen Sabachochli. ya baba. Na, gibt's die Kirchen oder Challah? Джыган і Шумахер трапілі пад рэпрэсіі адразу пасля вайны, як прыхільнікі сіянізму. Нагодай стала тое, што жонка і дачка другога рэпатрыяваліся ў Польшчу. Зрэшты, абодва артысты ў 1947 годзе вярнуліся ў Лодзь, дзе, як і Шауль Беразоўскі, далучыліся да габрэйскага тэатру і зняліся ў фільме з ягоным саундтрэкам «Унцере Кіндер. Нашыя дзеці». Гэта, дарэчы, апошні фільм на ідышы, зняты ў Польшчы. Рэжысэр Натан Грос. Кракатук. Яшчэ да канца 40-х Джыган і Шумахер зладзілі турне па Еўропе, па абодвух Амерыках, пажылі колькі год у Буэнас-Айрэсе, дзе кіравалі ўласным тэатрам, але з 1952 году настала ўладкаваліся ў Ізраілі, хаця там забаранялася граць на ідышы. Дуэт таксама першапачаткова трапіў пад забарону, у выніку кампрамісу траціна іхняга рэпертуару стала выконвацца на іўрыце. Дарэчы, Шымон Джыган пакінуў кнігу ўспамінаў «Der Koech von Idischen Humor» – «Сіла габрэйскага гумару». Цяпер іх называюць двума найвялікшымі габрэйскімі комікамі 20-го стагоддзя. Als ich fängt, muss mein Mames Machule. Oh, weiß mir Und nicht. ich hab es dick Halle mit viel. Artige Jiden nie. Lang nur a Preis ich bazule. Bis nach der geht verkleid. Al mein Mames heimischen Tier. Wenn der Kimmen der ist hier. Ihr Zibbel, der Knobel, der Reiter. Geschmeckt wird mir jetzt am Tee. Gott in Jahr schenkt mir ich bete. Meine Mames Machulem zur Rede.
Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Ідыш мініятурысты ў БССР. Пераходзім да літары К. Зуся альбо Зіша Кац. Сайт Juniverse піша, што будучы актор і журналіста таксама паходзіў з Лодзі і быў аднагодкам годзіка. З дзяцінства наведваў мясцовы тэатральны гурток. У 1910-м нават збег з дому, каб далучыцца да вандроўнага габрэйскага тэатру. У 15-м годзе Каца прынялі ў габрэйскі тэатр у Варшаве. Ён меў амплуа комік-буф. Пазней адзначыўся на сцэне лодзькіх і віленскіх тэатраў, спрабаваў сабраць і ўласную трупу, але безвынікова. Выступаў сольна, запісваўся на сырэне электра, зняўся ў 4 фільмах. На пачатку 30-х Кац далучыўся да згаданага ўжо тэатру малых формаў «Ді Ідіша Банда», праз некалькі гадоў стаўшы адным з кіраўнікоў трупы, з якой гастраляваў па Еўропе. У 38-м, у прыватнасці, тэатр выязджаў на гастролі па Францыі ды Злучаных Штатах. Але гэта толькі акторская частка жыцця Зусі Каца. Паралельна яшчэ з 1914 году пан супрацоўнічаў з габрэйскімі газетамі Варшавы, Рыгі, Парыжу ды Нью-Йорку як журналіста, эсеіста, фальетаніста і тэатральны крытык. Кац напісаў цыкль артыкулаў для нью-йоркскага выдання «Форвардс» «Кур'ёзы ды байкі старога габрэйскага тэатру царскай Расіі». Лісты пра еўрапейскія падарожжы дасылаў у варшаўскі штодзённік «Хайнт». Рэдагаваў часопіс «Ідыша Біне» габрэйская сцэна і гумарыстычны тыгоднік «Дер Тэатр Лец» тэатральны блазан. З пачаткам Другой сусветнай Зуся Кац прыхапіў 2 сыноў і дабраўся да Беластоку. Там быў прыняты ў тэатр мініятураў, але жонка Каца засталася ў занятай гітлераўцамі Варшаве, таму ён увайшоў у глыбокую дэпрэсію ды здзейсніў суіцыд. Гэта адбылося ў Беластоку ў ліпені 1940 году. Голас Зусі Каца застаўся на кружэлцы, запісанай на 10 год раней. So
а ten cały dzień oj hulle kantle ledu auge oj ledu oj kilka helste zapale ledu men es so sein a ten cały dzień oj hulle kantle ledu auge Eile, so weine ja samele, oi oi ja kein penso, so zanne wo mir alle gehen. Eile, so weine ja samele, oi oi ja kein penso, so zanne Самагубствам перарвала сваё жыццё яшчэ адна артыстка БЯТМ Элла Любельская, толькі зрабіла гэта пазней. Як згадвае ў сваёй кнізе «Ідышлянц» Дэвід Джи Роскіс, Элла займалася габрэйскімі танцамі, з'яўлялася даўнім каханнем Фелікса Файбіша, про якога мы яшчэ пагаворым, а сама была закаханая ў паэта Перца Маркіша. У 39-м Маркіш стаў адзіным з савецкіх пісьменнікаў габрэяў кавалерам ордэна Леніна. У эвакуацыі Элла прайшла 50 кіламетраў з Ташкенту, каб запісацца на курсы медсёстраў. Хацела далучыцца да чырвонай арміі, але выбрала армію Андерса. Пасля вайны праз Польшчу пані Любельская дабралася да Нью-Йорку. У 1956 годзе, калі раптам адкрылася, што Маркіш разам з іншымі савецкімі ідыскімі пісьменнікамі быў расстраляны на Лубянцы ў 1952, Элла пакончыла з сабой. Кракатук. Ніжэй па спісе. У афішы Белдзяржэстрады 40-го году з чальцамі беластоцкага яўрэйскага тэатру мініятураў называўся артыста Мараўскі. Падобна, што ягонае імя Марек. Актор таксама меў вядомасць на міжваеннай польскай ідыш-сцэне, у прыватнасці супрацоўнічаў з комікам Шмулем Гальдштейнам у праграме «Радосныя забавы ў жыдов». Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Вы усхваляеце Бога кожнай часткаю свайго цела. У нашым пераліку артыстаў беластоцкага яўрэйскага тэатру мініятураў узору 40-го году засталіся дзве асобы на літару «Ф». Перадусім, Фелікс Файбіш. У расійскіх крыніцах яго называюць Фібіч альбо Фібіх, але ў ЗША, дзе ён здабыў сусветную славу харэографа, клікалі менавіта Файбішам. Гэта прозвішча ягоныя бабулі пакудзелі. Сапраўднае імя героя Файвель Гольдбляд. Ён памёр зусім нядаўна, у 2014. My father owned a small trucking company. He came to work one day to find all his trucks burned and the windows of our garage broken. Гэта быў фрагмент з амерыканскага серыялу «Law and Order» «Закон і парадак» з голасам Фелікса Файбіша. А ў нью-йоркскай публічнай бібліятэцы захоўваецца 5 аўдыёкасетаў з інтэрв'ю, якое пан Фелікс даў пісьменніцы Юдыце Брын Інгбер. Па-першае, суразмоўца дазналася, што з'явіўся на свет ён у 1917 годзе ў Варшаве у хасыцкай сям'і, быў патомкам цадзіка, што значыць духоўнага настаўніка, з Коўна. Бацька Фелікса добра спяваў, сям'я Гольдблятаў валодала рэстарацыяй. Па-другое, першыя танцавальныя рухі Файвель засвоіў яшчэ хлапчуком праз удзел у юдэйскіх святах. Пасля трапіў у Юнг-тэатр ды ў харэаграфічную школу Юдыты Берг, з якой выступаў дуэтам. Юнаму танцору казалі, што ён танчыць як кабета, бо ён пераймаў рухі Юдыты. Кракатук.
Фелікс Файбіш казаў, што Юдыта інстынктыўна знайшла свой танцавальны стыль, для якога характэрная вуглаватасць. Пазней, калі я пачаў аналізаваць гэта, я зразумеў, што нашыя танцы, нашыя рухі, як габрэйскія друкаваныя літары, гэтыя вуглаватыя лініі, гэта вобразы, выявы ў габрэйскім стылі. Усходнееўрапейскія габрэі развілі пэўны кшталт рухаў, слоўнікавы запас жэстаў. Вы павінны ведаць корань руху, і тады можаце рабіць варыяцыі. Шагал трымаўся тых жа прынцыпаў. Яшчэ адзін спеў на словы Брадэрзона. Trink mit mir dieselbe Saft, brennt in harter Feuer. Siehst nicht du, wie dich ein Stab, du bist mir lieb in teuer. Du bist mein Kreuz, in Kopf zerstören in mein Himmel, mein Leben mit den schönsten Trop, mein alle Fest in Gimmel. Фелікс Файбіш прыгадваў, што перад самай вайной у 1939 годзе натоўп фанатаў, якія прыйшлі на іх з Юдытай канцэрт у тэатры Новосці, разганяла конная паліцыя. У тым жа годзе яму давялося збягаць з утворанага варшаўскага гета. Я вырашыў уцякаць у Расею, бо ведаў, што там паважаюць мастацтва і артыстаў. Аднойчы ранкам, не сказаўшы «бывай», я надзеў 2 кашулі, 2 пары шкарпэтак, полька, якая кахала мяне, зашыла грошы пад маланку маёй шырынкі, і я пабег. Нацысты збудавалі сцяну вакол гета, і мне прыйшлося яе неяк пераадолець ды не трапіць у палон. Мы доўга ішлі з яшчэ адным хлопцам, пакуль не дасягнулі дэмаркацыйнай лініі паміж рускімі і немцамі. І калі вартавыя прайшлі, я пабег праз гэтую рысу. Я бег, пакуль не апынуўся далёка і не схаваўся ў кустох, каб адвесці дых. Пешкам я дабраўся да маленькага гарадку і пабачыў чырвоныя плакаты з кірылічнымі літарамі. Я сеў на цягнік да Беластоку. Там Фелікс сустрэў знаёмых з Юнг-тэатр, у тым ліку Юдыту Берг. Яны зноў пачалі выступаць разам, а пазней далучыліся да тэатру мініятураў. Там спявала Лёля, з якой мы пазнаёмімся напрыканцы. Гэты запіс, між іншым, захавала ў сваёй калекцыі Міна Берн. Nein, kein Mädel will ich nicht, ich bin nicht riskiert. Sie wird sein, eine gute Frau, wer kann mir garantieren? Nein, Schatte, nein, kein Mädel kann nicht sein. Die Sechscherwurste Bucherl, a Grieche, a Gigette, so hat a Häus, so du nicht weit, na Beuteke, a Pötte. Die Such, Bucherl, such, die Agerabe such. Nein, kein Grieche will ich nicht, mit den schönsten Augen. Noch nicht getäugt vom ersten Mann, wird sie von mir nicht beugen. Nein, Schwarze, nein, kein Grieche kann nicht sein. Ich setz der dünnste Bucher, a jüngste Almune. Ich hab gesehen, ihr Bank liegen, ihre Brosche Schuhe. Oi, Bucher, oi, ist das a Schiede, ha? Kein Almune will ich nicht, beschieben auf den Hub. Sie hat vergruben dem ersten Mann, können sie mich heute vergruben. Nein, Schwarze, nein, kein Almune kann nicht sein. Ist was versteht ihr jünger Mann, kann dir schon ja gefallen? Ne welche Freund, die Adrabel, kennst du jetzt schon wel? Ne such, Bucher, such, die Adrabel such. A Weibel für einen fremden Mann, hat keine meine Augen, a sie
es Gitarrenemen, wird sie Kamere teugen. Ja, schatten die ja, die Enden zwei ja. Фелікс Файбіш сведчыць, што кіраўнікі культуры ў Беластоку чапляліся да рэлігійных тэмаў у пастаноўках БЯТМ. Крытыкі ў беларускай прэсе сапраўды указвалі на сімвалізм і містыку ў новых беластоцкіх тэатрах, супрацьпастаўляючы гэтыя праявы з мастацкім рэалізмам. Але па словах нашага героя, калі Беласток наведала дэлегацыя габрэйскіх пісьменнікаў з Масквы і высока ацаніла ўзровень мініятурыстаў, то тэатр больш не чапалі і выправілі ў працяглае турнэ. Гэта было фантастычнае падарожжа. У нас была свая аркестра, і лідар аркестры быў кампазітарам. Ён пісаў для нас музыку, пісаў танцы, якія прадугледжваў сцэнар. Тут, відавочна, Фелікс Файбіш мае на ўвазе джазмена родам з Гародні Шауля Беразоўскага. Слухайце мінулы выпуск. Кракатук. Вядома, што тэатрам быў уражаны Саламон Михоэлс, пасля чаго вырашыў стварыць габрэйскі нацыянальны ансамбль песні і танцу, бо ва ўсіх народаў СССР меліся падобныя, акром габрэяў. Михоэлс быў кіраўніком маскоўскага гасету, то бок дзяржаўнага габрэйскага тэатру, а сам паходзіў з Дзвінску, як і Оскар Строк. Вашай увазе спеў без слоў у выкананні Михоэлса 1937 год. Fire, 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 it's fire. Fire, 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 it's fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 Калі артысты БЯТМ выступалі на адкрытай пляцоўцы ідыш-тэатру ў Адэсе ў чэрвені 1941 году, раптоўна ўзняўся шторм, тэатр затапіла, фартэпіяна паплыла па вадзе, прадстаўленне адмянілі. На наступны дзень усталявалася пагода, але немцы пачалі бамбаваць порт. Пачалася вайна між саветамі ды нацыстоўцамі. Тэатр эвакуяваўся з Адэсы ў Баку, дзе яго спачатку арыштавалі, а пасля пераправілі праз Каспійскае мора ў Туркменістан. Як распавядаў Файбіш, там праз нейкі час тэатр расфармавалі. Фелікс з Юдытай далучыліся да тэатру оперы ў Ашгабадзе, дзе пара актораў і пашлюбавалася. Кракатук. Па завяршэнні вайны Файбіш і Берг былі рэпатрыяваныя ў Польшчу і пражылі на радзіме да канца 40-х. Ва Ўроцлаве Фелікс і Юдыта выступалі на сцэне Дольнослянскага тэатру жыдаўскага, а таксама арганізавалі танцавальную школу для дзяцей, як лічылася адзіную габрэйскую танцавальную школу ў свеце. Пара, як і шэраг іншых былых артыстаў Белдзяржэстрады і БЯТМ, знялася ў фільме «Мир Лебен геблибене» «Мы, якія перажылі». Мы шукалі тых, хто выжыў. Цяжка было прыняць, што ніводзін з маёй сям'і не ўцалеў. На шчасце Юдыты, дзве ейныя сястры засталіся жывымі ў Францыі.
выніку танцавальны тандем збег з ПНР у Парыж, дзе адзначыўся на буйных мясцовых сцэнах кшталту тэатру Сары Бернар. Прычым рэкламавалі іх як «La danse juif mystique de la secte Hasidique» – містычныя габрэйскія танцы хасыдскай секты. А ўжо з 50-го году і да канца жыцця Фелікс Вайбіш і Юдыта Берг жылі ў Злучаных Штатах. Прычым іх першы, неўзабаве пасля прыезду канцэрт адбыўся ў Карнегі-холе пры падтрымцы Кангрэсу габрэйскай культуры. Мы не ведалі ангельскае, але з танцам мова не патрэбная. Кракатук. Цягам наступных дзесяцігоддзяў пан Файбіш гастраляваў па абодвух Амерыках і заходняй Еўропе, акром таго кіраваў рознымі танцавальнымі трупамі, супрацоўнічаў з тэлевізіяй і кінематографам, паставіў 3 шоу на Брадвеі: «Let's Sing Yiddish» – «Заспявайма на ідыш», «Light Lively» – «Светлы і жывы», «Sing Israel Sing» – «Спявай, Ізраіль, спявай». У другой палове 90-х, то бок з'яўляючыся ўжо не маладым чалавекам, наш герой сыграў галоўную ролю ў авангардовым мюзікле «Planet Lulu», з якім гастраляваў па Еўропе. Тады ж, праз 50 год адсутнасці, Фелікс наведаў Польшчу, дзе пра яго знялі фільм. Дадатковую рэшту славы танцор атрымаў, зняўшыся ў рэклямным роліку мабільнага аператара, дзе вучыў амерыканскіх футбалістаў пластычна пераўвасабляцца ў жывёлаў. Now take the first position. Stop. You are so clumsy. Again. You are a peacock. Strut. You are a camel in the desert. You are a tree. You are a redwood. You are a sapling. Express yourself. Announcing Singular, the wireless company that believes in the joy of self-expression. Bravissimo! Мяркуючы па афішы 6 снежня 1940 году, стары беластоцкі тэатр «Палас» ужо настала заняў беластоцкі дзяржаўны габрэйскі драматычны тэатр, і ў ягоным жа памяшканні выступаў беластоцкі яўрэйскі тэатр мініятураў. Цытую беларускамоўны анонс з газеты «Вольная праца». «Адзін вечар юмару, песні і танца артыстаў беластоцкага яўрэйскага тэатра мініятур з удзелам М. Джиган і Шумахер, Лёлі, Фольман і іншых. Пачатак у 9 гадзін. Пані Лёля была не толькі знанай у другой Рэчы Паспалітай акторкай-кабарытысткай, але і выконвала уласныя песні на ідышы. Яе нават называлі каралевай народных песень. Кракатук. Даю даведку. Нарадзілася ў 1912-м у тэатральнай сям'і. Сцэнічную кар'еру пачала ў Варшаве з габрэйскага народнага хору, мела партыі сапрана. На пачатку 30-х удзельнічала ў «Ді ідіше банда», дзе стала адной з вядучых артыстак з характарным амплюа. Натуральна, што, як і многія іншыя калегі па польскай ідыш-сцэне, Лёля Фольман прайшла праз «Арарат». У 34-м годзе трапіла ў лодзьскую трупу Маше Брадерзона. Тэмперамент, крышку мяккага лірызму, музыкальнасць і ўлюбёныя песні. Такія рысы Лёлі Фольман вызначыў рэцэнзэнт з кракаўскага «Новего дзенніка». У міжваеннай Польшчы, як і Зуся Кац, Лёля Фольман паспела запісаць шэраг плытак на фірме «Сирена Электро». Oj, a chore, i śmierci oj, wojny
Tore. Wir wollten immer wieder Hand, hat billig heute ein Fabrikant, doch keiner hat nicht den Brillant. Ai, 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 was ist so geschehen? Bei Männern ist alles auf der Welt. Ai, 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 was ist so geschehen? Doch ihr bitte mit dir wollt mir nicht gestellt. Leonore, bis bald schon auf die Tore. Wir kennen deinen 7 gute Jahre. Elegant, amüsant, interessant, neugierig, helfen, hast doch auch avant. Gott, Treiber, scheu die Treiber, never haraf, ohne Tochter Mädel. Sie suchte nicht viel größte Sachen, nur ein Schiff und Folge machen, für solche Heerungspaare, ja. Ai, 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 was ist so gefällt, bei Männern ist es alles auf der Welt. У Варшаве 30-х Лёля Фольман таксама давала канцэрты ў сядзібе звязу габрэйскіх літаратараў і журналістаў, што месцілася на вуліцы Твумацкія, 13. Між іншым, Уладыслаў Шленгель, будучы ўдзельнік беластоцкага польскага тэатру мініятураў, апублікаваў прысвечаны спявачцы верш Райзела, названыя сугучна з папулярнай песняй з ейнага рэпертуару. Слухайце частку 8. Яна выконвала і творы Давыда Байгельмана. У 38-м годзе Фольман выступала ў згаданым тэатры «Новосці», у тым ліку ў рэвю Джыгана і Шумахера з музыкай Шаевіча. З названым комік-дуэтам Лёля выпраўлялася ў турнэ па Польшчы. А ў наступным, 39-м годзе, спявачка апынулася ў Беластоку разам з мужам Іцхакам Перлавым. Кракатук. Пан Іцхак паходзіў з Белай Падляскай. У 39-м яны з Лёляй завітвалі на малую радзіму. Ранняе дзяцінства ён правёў у Менску. Затым вучыўся ў Яшыве ды гімназіі ў Варшаве. Яго першая публікацыя датаваная 1928 годам. Займаўся і паэзіяй, і прозай, працаваў як журналіста, выдаў перад і пасля вайны некалькі дзесяткаў кніжак. Менавіта ён напісаў тэксты да многіх песень сваёй жонкі, у тым ліку да наступнае. Bin am Mädel in die Jürgen, welches mir noch Scheier, Töpfe, Latte, Hemder, du a ganze Woche. In mein Madame ist nicht zufrieden, ständig schreit sie noch. Schlepp ich bald schon 40 Jürgen im Joch. Oi, weh, die Jürgen schneien nicht, in ich, der Finn hab wehe nicht. Soll sein, schön nach Versehen nicht, hab ich nur am Mann, oi Gott in Himmel, hinter die Kippe Fleckener, soll dem Kopf verdecken mir, es wird bald, die Zeit nicht klecken mir, wenn es soll glücklich sein. Seh, wie Meuden kriegen Männer Schei, es geht mir aus, wenn keine kriegen mir die Augen, asch den Kopf heraus. Auf die Gange sitzen Mames Kinder auf die Scheuß, Adrabe, guck in Haltes Haus. Oi, weh, die Jürgen stehen nicht, in ich, der Finn hab wehe nicht. Soll sein, schön nach Versehen nicht, hab ich nur am Mann. Oi, Tate süßer, hinter der Kippe Fleckener, soll dem Kopf verdecken mir. Es wird bald die Zeit nicht kleppen mir, wenn ich soll glücklich sein. Soll a Pille sein an Almen, oi mit Kindern nein. Soll auf mir a schlimme Sau nix sich mir rachen sein. Hab doch schon genug im Leben, ausgelitten kein. Lass mir für ein Becher trinken Wein. Oi, weh, die Jürgen stehen nicht, in ich, der Finn hab wehe nicht. Soll sein schön nach Versehen nicht, hab ich nur am Mann, oi Gott in hinter dem Kippe Fleckener, soll dem Kopf verdecken mir, wenn bald in Zeit nicht klecken mir, wenn es soll glücklich sein. Oi!
Мы з вами ўжо ў курсе, што беластоцкі яўрэйскі тэатр мініятураў у 1941 годзе эвакуяваўся. Як высветліў ізраільскі даследчык Дмітрый Якірэвіч, БЯТМ быў далучаны да туркменскай дзяржаўнай філармоніі. Прытым Фольман стала кіраўнічкай трупы замест Брадерзона. Падчас вайны тэатр працягваў гастраляваць па сярэдняй Азіі ды Казахстане, нават улетку 45-го году, як пра тое пісала Эйні Кайт, газета габрэйскага антыфашыстоўскага камітэту. Гастрольныя падарожжы Пэрлаў апісаў у кнізе «The Adventures of One Ицхак» – «Прыгоды аднаго Ицхака». Менавіта ў Ташкенце Пэрлаў склаў тэкст дагэтуль вядомай песні «Бявысток Майнхайм» – «Беласток мой дом». Кракатук. Па заканчэнні вайны Лёля Фольман і Ицхак Пэрлаў вярнуліся ў Польшчу. У 47-м спрабавалі нелегальна дасягнуць Палестыны на караблі «Эксодус» «Зыход». Супругі нават напісалі песню ў гонар карабля. Лёля выконвала яе на палубе. Але судна было затрыманае брытанскімі вайскоўцамі, яго накіравалі ў Марсель, а пасля ў Гамбург, дзе пасажыраў інтэрнавалі. Месцам для выступаў Лёлі сталі лягеры для перамешчаных асобаў у Нямецчыне. Тыя падзеі Пэрлаў таксама пасля апісаў у паэме «Эксодус» ды аповесці «Людзі Эксодусу». Аднак у 49-м супругі ўсё ж здолелі рэпатрыявацца ў Ізраіль. Лёля Фольман стала адной з першых ідыш-спявачак у Ізраілі. Адпаведна, яна ж адной з першых сутыкнулася з цэнзурнымі абмежаваннямі праз працоўную мову. У 61-м і даскону супругі ўладкаваліся ў ЗША, у 79-м Фольман была пахаваная ў Нью-Йорку на тэрыторыі, што належыць габрэйскаму тэатральнаму звязу. Ицхак памёр годам пазней. Кракатук. Канешне, мы назвалі не ўсіх удзельнікаў беластоцкага яўрэйскага тэатру мініятураў. За кадрам, так бы мовіць, засталіся Юлі Брэгман, Хіле Шыпер, Хеле Люксембург, Мортхе Радштейн, Бер Шварцштейн. Тым не менш, можам зрабіць наступныя высновы.
Многія артысты БЯТМ добра ведалі адзін аднога яшчэ да сустрэчы ў Беластоку. Многія мелі літвацкае паходжанне альбо пэўны час жылі ў беларускіх гарадах. Трупа пад абрэвіатурай БЯТМ фактычна сфармавалася з вядучых артыстаў міжваенных фармацыяў Арарат, Дідзіша Банда і Юнгтэатр. Некаторыя мелі дачыненне да авангарду, многія паспелі між войнамі пагастраляваць па свеце і больш пашырылі сваю вядомасць у выніку паваеннай эміграцыі. Эстрадны-джазавы складнік у пастаноўках спалучаўся з традыцыйнымі і аўтарскімі спевамі на ідыш ды адпаведнымі танцамі, мелася ўласная аркестра са штатным кампазітарам. Тэатр мініятураў праіснаваў прыкладна 5,5 гадоў, і калі б не разваліўся сам праз ад'езд актораў у розных напрамках, то яго б папросту ліквідавалі, як зрабілі тое з маскоўскім і беларускім госэтамі ў 1949 годзе. Апошнія, між іншым, пасля вайны ставіў на сцэне Купалаўскага п'есы Перца Маркіша. Мы ж паслухаем на завяршэнне яшчэ адзін супольны твор Лёлі Фольман ды Іцхака Перлава, толькі ў выкананні Хенры Герро, спевака з украінскага Роўна, які ў свой час супрацоўнічаў у тым ліку з Генрыкам Гольдам. Кіндер Фрэген Фраген. Дзеці задаюць пытанні. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Wo soll fin Sanatorie bringen dir die Mame? A Schwester, sie a Brüderl, sie beide gut zusammen. Empfats kleine Mäuschele, ich spielt sich mit a Schwert. Kein Schwester, Brüder darf auch nicht, soll die Mame hoben a Pferd. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Der Tate ist mit der Mimele in a Park gesessen. Und sucht ihr, bist mein Neuzer, bist mein Leben, mein Prinzessin. Ist sie gelaufen, Schleumele, und hat es nicht verstanden. Du hast doch ein paar Nacht dieselbe Rede gesucht am Mammen. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Sucht Schändele, mir hat sie in Paris gekauft für Gold. In Jentele, das Zeltmord für ihre Sarbazold. No Jossele, bleibt stehen verschämt, brecht euch in a Gewein. Mein Tate ist nur ein Mann, macht als Ding allein. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Was ist so ein Samalach, Mama, ich versteh das nicht. Amalach ist ein Mädele mit Fliegerlach, was fliegt. Der Tate rief die schickse Malach, und sie flieht doch nicht. Sei ruhig, Käufer, sucht es, wird sie fliehen, die mir nicht. Kinder fragen, Kinder reden, als wachsen sollen sie nach es noch Gesinterei. Als wachsen sollen sie
Weihnachten noch, jetzt sind